На Белсаце кароткі агляд навінаў. Для вас працуе Юлія Лабанова. Вітаю. Цягам судняў, паводле афіцыйнай інфармацыі, выявілі 1956 новых выпадкаў інфікавання коронавірусам. 15 чалавек памерлі. Гэтак станоўчых вынікаў аналізаў за мінулыя 2 дні менш як у пятніцу, што, праўда, і тэстаў на ковід у выходныя выканалі меней. Міністэрства аховы здароўя выдала загад, якім часова прыпыняе аказанне планавай медыцынскай дапамогі ў амбулаторна-паліклінічных арганізацыях аховы здароўя. Загад падпісаны, каб павялічыць медыцынскую дапамогу пацыентам з інфекцыяй COVID-19. Гэта азначае, што часова не будуць праводзіцца дыспансерызацыя, рэабілітацыйная і фізіятэрапеўтычныя працэдуры, скрынінгавыя працэдуры, закрываецца дзённы стацыянар, планавая стаматалагічная дапамога. Змяняюцца таксама графікі працы паліклінік Менску і рэкамендацыі міністэрства пра медычную дапамогу хворым на COVID-19. Лукашенко запатрабаваў ад КДБ павышаць эфектыўнасць працы і нарошчваць патэнцыял агентурнай выведкі. Сёння Лукашенко прызначыў новых супрацоўнікаў камітэту дзяржаўнай бяспекі. Іхных імёнаў не называюць. Ва ўрадзе з'явіўся яшчэ адзін сілавік. Кіраваць міністэрствам юстыцыі Лукашенко прызначыў генерал-маёра міліцыі родам з Донбасу Сергея Хаменку. Ён навучаўся ў Расіі і Беларусі, шмат гадоў служыў ва ўнутраных войсках. У Мін'юсце ніколі не працаваў. Работал, не работал он там по линии Минюста, все это отпадает. Нужен мощный управленец и организатор. Я очень на вас надеюсь. Летась за разгоны мірных дэманстрацыяў і катаванні ў ізалятарах Хаменка трапіў пад санкцыі Еўразвязу. Міністэрства юстыцыі апошнім часам ініцыявала ліквідацыю больш як 250 недзяржаўных арганізацыяў. Двухзначная гадавая інфляцыя ў Беларусі ўсё больш рэальная. Паводле экспертаў Еўразійскага банку развіцця, рост цэнаў на тавары і платныя паслугі найхутчэй дасягне 10%. Гэта ўдвая больш, чым спачатку планавалі ўлады краіны. Гэтак у верасні інфляцыйны рост склаў больш за 10%. Адным з галоўных чыннікаў эксперты называюць зніжэнне ўраджаю збожжа. Адпаведна, і цэны на харчы ў верасні раслі яшчэ хутчэй, сягнуўшы больш за 11% у верасні пасля 9,5% месяцам раней. На пачатку года чыноўнікі планавалі гадавую інфляцыю на ўзроўні 5%. Аднак затым некалькі разоў пагаршалі ўласныя прагнозы. МУЗ прызнаў першы рэсурс экстрэмісцкім фармаваннем. Гэта сайт з мапою дваровых чатаў «Дзе.чат». Губазік абяцае прызнаць і іншыя тэлеграм-рэсурсы экстрэмісцкімі фармаваннямі, каб іх стваральнікаў можна было пераследаваць паводле крымінальных артыкулаў. Пры гэтым начальнік аддзелу Губазік Вячеслав Арлоўскі ў эфіры дзяржканалу адзначыў, што проста чытаць пратэставыя тэлеграм-каналы можна і за гэта ніякіх прэтэнзіяў быць не можа. Это свобода слова, свобода мнения, закреплена в Конституции, безусловно, никаких претензий быть не может таким людям, которые знакомятся с различной информацией. Если они никоим образом не участвовали, а просто знакомились, никак не помогая популяризации этих ресурсов, те люди, которые просто знакомятся, к ним, конечно, претензий никаких быть не может со стороны закона. Словы экстрэмізм і дэструктыўная дзейнасць прадстаўнікі рэжыму Лукашэнкі пачалі выкарыстоўваць для абазначэння любой праявы пратэставых настрояў і іншадумства. Верховны суд пачаў разглядаць пазоў аб ліквідацыі руху за свабоду. Афіцыйнай падставою сталася другое папярэджанне, вынесенае арганізацыя цягам года. Міністэрства юстыцыі выказала прэтэнзіі да сапраўднасці пратаколу паседжання арганізацыі праз тое, што на момант сходу некалькі чальцоў рады руху былі за мяжою. Сёння адбылося папярэдняе паседжанне суда, падчас якога чальцы руху падалі скаргу на адмову ў рэгістрацыі зменаў статут. Паводле старшыні руху за свабоду Юрыя Губарэвіча, гэта падоўжыць разгляд справы на месяц. Беларусы – найбуйнейшая група замежнікаў, якія сёлета атрымалі палітычны прытулак у Польшчы. З больш як 5000 замежных грамадзянаў, якія прасілі абароны сёлета, амаль чвэрць нашыя суайчыннікі. З 1400 заявак ад беларусаў польскае ўпраўленне па справах іншаземцаў задаволіла больш за палову. Тым часам стала вядома, што за зварот па польскую гуманітарную візу аршанскаму актывісту Сергею Мярненку сілавікі пагражалі артыкулам за здраду радзіме. Ён з адмысловай заявай, дзе была аргументацыя, звярнуўся ў візавы цэнтр у Магілёве. Актывіст тэрмінова з'ехаў з Беларусі. У лідара этна-3 Троіцы Івана Кірчука інфаркт. Ён у шпіталі, яму зрабілі аперацыю. Івану Кірчуку 63 гады. Ён вядомы збіральнік народнай творчасці і музычных інструментаў, а таксама выкладчык. Творца браў удзел у сотні міжнародных фестываляў. 3 з 7 выдадзеных ім дыскаў увайшлі ў каталог нідэрландскай студыі Pan Records, што чвэрць стагоддзя збірае фальклор з усяго свету. Пакуль гэта ўсе навіны, а 17-й дам спадарству больш замежнай інфармацыі. Да сустрэчы!